Дорогие сябры, 24-й пленум громады вучняў 9 А класса объявляется открытым. Шановные делегаты, сённяшняя задача нашего схода – это вырашэнне пытанняў по организации 19-го съезда суполки. Менавіта за 19 схода был скликаны пленум. Таму мы павінны прагаласаваць па некаторых пытаннях, якія утрымліваюцца ў павестцы дня. Дазвольце агучыць гэтае пытанне. Першае – зацвярджэнне дакладу да 19 з'езда. Другое – зацвярджэнне даты і часу правядзення схода. Третье – спіс дэлегатаў і гасцей схода. Чацвёртае – павесткі дня 19 з'езда. Дзякуй за ўвагу. Паважаныя дэлегаты, дазвольце зараз перайти до абмеркавання павестцы дня. Першае пытанне – зацвярджэнне дакладу да 19 з'езда. Дазвольце мне агучыць тых, хто будзе рыхтаваць даклады. Юлія Лузан, Даніл Максакаў, Яўген Волынчук і Мікіта Жураў. Прашу галасаваць, калі няма голосов супра, калі няма нейкіх зуваг, прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Кто за? Не надо. Можно две. Третий не дано. Все за. Одиноголосно, дякую. В смысле? Я не поднял. Работает. Другое зацвярджэнне даты и часу з'езда. 13 жніўня 2018 года о 15 године. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Жени. Дякую одиноголосно. Зацвярджэнне спіса дэлегатаў і гасцей з'езда. Дазвольце агучыць мне спіс дэлегатаў. Александр Андренко, Илона Рыко, Денис Барановский, Глеб Бобрович, Евген Волынчук, Диана Гриднева, Александра Губанишева, Валерий Язубчик, Микита Журов, Анна Зигмант у якости гостя нашего схода, Елисей Козловский, Виктория Кунцевич, Юлия Лузан, Алена Самойленко, Арина Слесарова, Павел Шамко и Артем Шлапаков. Я против Андреенко, Гриднева, Шлапакова. Паважаныя дэлегаты, усе гэтыя кандыдатуры, што я агучыў, яны будуць наўпрост запрошаныя, а не прыведзеныя сюды. То бок мы будем ажыццяўляць, так сказать, рассылку пісьмаў гэтым людзям, якіх я агучыў. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Кто супраць? Большасцю голосов рашэнне зацверджана. Дякуй. Чацвёртая. Повестка дня 19 съезда. Першае – абранне прэзідыума суполкі. Другое – абранне сакратароў па прапагандзе, фінансава-рэвізійных справах, агітацыі, прапагандзе, забаўляльных справах і гэтак далей. Абранне старшыні грамады. Чацвёртае – зацвярджэнне рэзалюцыі з'езда. І пятае – гэта я уже назвал старшиню президиума и обрание Центрального комитета. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Супраць ёсць? Одиноголосно, дякуй. Будьте здоровы, Виктория. Паважаныя сябры, шановныя прысутныя, апошнім пунктам у сённяшняй нашай павестцы дня стане абранне новага складу прэзідыума грамады.
Дазвольце мне агучыць гэты склад. Яўген Валенчук, Даніл Максакаў, Мікіта Мышко і Мікіта Жураў. Прашу галасаваць. Калі няма заўваг, прашу галасаваць. Хто за, прашу падняць рукі. Хто супраць? Большасцю галасоў зацверджана. Дзякуй. Дазвольце мне 19-й плен, прабачце, 24-й пленум нашага аб'яднання.